хвала, хвала, аллилуйя, Єзусу хвала. Усе придите, я есть правдой, Єзусу хвала. Все придите, я есть правдой, Єзусу хвала. Хвала, аллилуйя, Єзусу хвала. Хвала, аллилуйя, Єзусу хвала. Я ваш пастир, поведу вас, Єзусу хвала. Я ваш пастир, поведу вас, Єзусу хвала. Хвала, аллилуйя, Єзусу хвала. Хвала, аллилуйя, Єзусу хвала. Я життя і воскрешення, Єзусу хвала. Я життя і воскрешення, Єзусу хвала. Хвала, аллилуйя, Єзусу хвала. Хвала, аллилуйя, Єзусу хвала. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Pan moc swojego naroda, zbał czy barona pomazanika swojego. Zbał naród Twój, Panie, błogosławi spadczynę Twoją i kieruj joju wieczna. Takie braty i siostry, z Wami te antyfony. Rozpoczynam dzisiejszą świętą mszę środu, 12 zwyczajnego tygodnia. Сегодня 25 dzień miesiąca, dzień życia. Podczas tej świętej mszy особливым czynem modlimy się o powadzie do człowieczeństwa życia od momentu zaczęcia do naturalnej śmierci. Modlimy się za mamą, jakie czekają narodzenia dzieciaci, aby ich dzieci szczęśliwie rodzili się, zdobyli, sam Bóg dał łaskę zdrowia, swojego błogosławienia. Tak samo modlimy się za te семьи, jakie просять Бога об потомстве, об даре зачаття дитяті, щоб Бог вислухав їх просьбу. На початку мши перепросим Бога за наші гріхи, щоб могли годно скласти эту найсвятейшую ахвяру. Сповідаюся Богу всемогутному і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми, думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, moja wielmi wielka wina. Тому прошу Najświętejszą, zawsiody Pannu Maryju, усіх aniołów i świętych, i was, braty i siostry, помолиться за mnie, do Pana Boga naszego. Niechaj zmiłuje nad nami Bóg Всемогутный, odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Молим się. Всемогутный Боже, учеников мы завсёды шановали и любили имя Твое святое, бо Ты николи не покидаешь без опеки Тых,
кого отуляешь своей отцовской любовью, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живи и владарить в едности Духа Святого, Бог праз все веки вечные. Амен. Читання книги Быцця. У тыя дні пан скіраваў да Абрама слова ў аб'яўленні, кажучы: «Не бойся, Абраме, я твой шчыт, узнагарода твая будзе вельмі вялікая». Абрам адказаў: «Пане Боже, што ты дасі мне? Я застаюся бяздзетны, і спадкаемцам будзе распарадчык у доме маім, Элізер з Дамаска». І дадаў Абрам: «Вось ты не даў мне патомства, і таму дамачацец мой будзе маім спадкаемцам». І скіраваў пан да яго слова, кажучы: «Не ён будзе тваім спадкаемцам, а той, хто выйдзе знутра твайго, будзе тваім спадкаемцам». І вывеў яго на вуліцу, і сказаў яму: «Паглядзі на неба і палічы зоркі, калі ты зможаш палічыць іх». І сказаў яму: «Такім вялікім будзе тваё патомства». Абрам паверыў пану і залічыў яму гэта як праведнасць. І сказаў яму: «Я пан, які вывеў цябе з Ура Халдэйскага, каб даць табе зямлю гэтую ва ўладзе». Ён сказаў: «Пане Божа, як пазнаю, што унаследую яе?» Пан адказаў яму: «Вазьмі для мяне трохгадовую ялавіцу, трохгадовую казу, трохгадовага барана, галубку і маладога голуба». Ён узяў для яго ўсё гэта і рассёк іх папалам, і паклаў адну частку насупраць другой, толькі птушак не рассёк. І пачалі злятацца да мяса драпежныя птушкі, але Абрам адганяў іх. Як заходзіла сонца, моцны сон апанаваў Абрама, і вось ахапіў яго жах і вялікая цемра. Калі зайшло сонца, настала глыбокая цемра, і вось дым быццам з печы, і полымя агню прайшлі паміж рассечанымі жывёламі. У той дзень заключыў пан запавет з Абрамам, сказаўшы: «Патомству твайму даю гэту зямлю ад ракі егіпецкай ажно да вялікай ракі, ракі Ефрат». Гэта слова Божие. Дякуємо Пану Богу. Вічно Пан пам'ятає про свой заповедь. Вічно Пан пам'ятає про свой заповедь. Славьте Пана, закликайте ім'я Його, обвяшчайте справы Яго сярод народаў. Спявайте, играйте Ему псальмы, распавядайте про все ягоныя цуды. Вечно Пан памятае про свой заповедь. Ганарыцеся імем Яго святым, няхай радуюцца сэрцы тых, хто шукае Пана. Шукайце Пана і Яго моцы, шукайце заўсёды Яго аблічча. Вечна Пан памятае пра свой заповедь. Вы потомство Абрахама Яго слугі, сыны Якуба, вы Яго выбраныя. Ён Пан Бог наш, па ўсёй зямлі Яго правасуддзе. Вечна Пан памятае пра свой заповедь. Вечна Ён памятае пра свой заповедь, пра слово, якое даў тысячам пакаленняў, пра запавет, які заключыў з Абрагамам, і пра сваю прысягу, дадзеную Ісааку. Вечна Пан памятае пра свой заповедь.
Заставайтеся во мне, а я у вас, скажа Пан. Хто застається во мне, той приносить багатий плон. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. З Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Matwieja. Хвала Тобі, Пані. У той час Jezus сказав своїм учням: «Остерігайтеся і лживих пророків, які приходять до вас у овечій вопратці, а усередині вовки драпежні. По їхніх плодах познаєте їх. Ті збирають з терну виноград або з осоту смокви. Так кожне добре древо родить добрые плоды, а дренное древо родить дренные плоды. Не может доброе древо родить дренные плоды, ни древо дренное родить добрые плоды. Кожне древо, якое не родить доброго плоду, ссякають і кидають у огонь. Тому по плодах їхніх познаєте їх». Это слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Милане Христе Пану, дорогие браты и сестры, сегодня у Евангелии мы чуем перасцярогу з вуснаў Езуса Христа. Асцерагайцеся і лживых пророкаў, якія прыходзяць да вас у овечай вопратцы, а ў сярэдзіне ваўкі драпежныя. Пра каго гаворыць Езус Христус? Пэўна, першая думка, якая прыходзіць, што то можа якісьці вядомы чалавек, настаўнік, які гуру можа якісьці, які прапаведуе. Але, дарагія браты і сёстры, з такімі і лжывымі прарокамі можам сустракацца кожны дзень. Бо такімі лжывым прарокам можа быць кожны чалавек, якога мы сустракаем, яго словы. Нават не толькі чалавек, такім і лжывым прарокам можа быць, напрыклад, кніга, якую я прачытаў, музыка, фільм, якісьці відэо, якое я паглядзеў, альбо нават нашы ўласныя думкі. Усё тое, што схіляе нас да таго, каб аддаліцца ад Бога, да таго, каб зрабіць штосьці дрэннае. І, дарагія браты і сёстры, Езус кажа аб тым, што мы павінны пазнаваць, што нас вядзе да добра і што вядзе да зла. Бо менавіта плён гаворыць аб тым, ці штосьці з'яўляецца добрым, ці не вельмі. І, дарагія браты і сёстры, варта менавіта паглядзець так на сваё жыццё, падумаць, што ў маім жыцці альбо хто ў маім жыцці схіляе мяне да добра, вядзе да Бога, да большай блізкасці з ім, а што можа наадварот аддаляе, што мяне схіляе да таго, каб рабіць грэх, рабіць штосьці дрэннае. Езус гаворыць аб тым, што трэба распазнаваць гэтых фалшывых і лжывых прарокаў па тым, што яны робяць, па выніку іх дзеяння, па пладах. Аднак, дарагія браты і сёстры, вядома, плады з'яўляюцца ўжо праз якісьці час. Каб плод быў добры ці злы, то ён павінен спачатку саспець. І менавіта таксама ў нашым жыцці, якіясьці нашыя выбары, якія мы зрабілі, якіясьці нашыя дзеянні, тое, што яны прыносяць, можам даведацца толькі праз нейкі час. І таму вельмі важна ўжо на пачатку, перад тым, як прымаць якоесьці рашэнне, думаць аб тым, да чаго гэта можа прывесці. Як бы прадбачыць гэты плён, які прынясе тое ці іншае рашэнне ў маім жыцці. Гледзячы на свой досвед, на тое, што было раней. І калі з'яўляецца якасьці, напрыклад, думка зрабіць тое ці іншае, варта спачатку падумаць, да чаго гэта можа прывесці. Дарагія браты і сёстры, на жаль, гэтага вельмі часта бракуе ў нашым жыцці. Вельмі часта мы забываемся аб тым, што перад якімсьці дзеяннем трэба спачатку падумаць, што з гэтага атрымаецца. Дарагія браты і сёстры, аднак
Ісус Христос, закликаючи нас до того, каб мы асцерагаліся гэтых ілжывых пророкаў, асцерагаліся ўсяго таго, што нас вядзе да зла, не значыць, што мы павінны ўвесь час жыць у страху, у боязі, каб часам штосьці нас не скіравала на злы шлях. Бог хоча, каб мы жылі для Яго. Каб гэта не было толькі якоеся бясконцае разважанне над тым, так ці іначай яму павінен паступіць, які выбар зрабіць, якое рашэнне прыняць. Ісус хоча, каб мы жылі, але ж менавіта жылі для Яго, каб мы стараліся ў нашым жыцці заўсёды кіравацца любоўю. Бо, як казаў святы Аўгустын, любі і рабі, што хочаш. Калі мы будзем сапраўды любіць Бога, любіць нашых бліжніх, то ніколі не зыдзем на злы шлях. Ніколі не паддамося гэтым ілжывым прарокам, тым спакусам, якія нас схіляюць да зла. Таму, дарагія браты і сёстры, кожны плён паходзіць з дрэва, на якім ён нарадзіўся. І таму трэба звяртаць увагу на тое, што для мяне ў жыцці галоўнае, што жыве ў маім сэрцы. Бог хоча, каб мы былі добрымі, Бог хоча, каб мы Яго любілі. Ён нас такімі стварыў, дзеля гэтага нас стварыў. І хоча, каб мы менавіта даверыліся Яму, таму варта імкнуцца да таго, каб сапраўды эту любоў да Бога ў сваім сэрцы абуджаць. Абуджаць эту любоў да Бога праз тое, што мы будзем паказваць сваю любоў таксама да бліжняга. Менавіта праяўленне любові да Бога, любоў да Бога праяўляецца ў нашай любові да бліжняга. Варта, дарагія браты і сёстры, як мага часцей глядзець на сваё жыццё, на тыя ўчынкі, якія мы здзейснілі, і задумацца аб тым, якія плёны яны прыносяць. Ці больш у маім жыцці плёнаў добрых, ці можа ўсё ж такі злых. І калі шмат у маім жыцці чагосьці дрэннага, то варта гэта змяняць, каб не здарылася з намі тое, аб чым перасцерагае сёння Езус у Евангеліі. Кожнае дрэва, якое не родзіць добрага плоду, ссякаюць і кідаюць у агонь. Амен. Вдячная Пану Богу за скіраване до нас слово, з вірою узнесем до Його супольної молитви і просьби. Молимся за святий Костел, каб своїм життям свідчив об моці Божого Слова, якое Он обвящає, Тебе просим. Молимся за місіонерів, каб Божа любов, яку вони обвящають, перемінила життя людей, серед яких вони працюють, Тебе просим. Молимся за молодь, каб крочила по шляхах, що ведуть до добра, Тебе просим. Молимся об павазе да чалавечага жыцця, ад моманту зачацця да хвілін натуральнай смерці. Молимся за дзяцей, якім пагражае аборт, смерць, каб іх бацькі прынялі іх з любоўю. Молимся за сем'і, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, каб шчасліва адбылося нараджэнне, каб Бог адарыў благаслаўленнем і здароўем, а таксама молимся за тых, хто просіць аб дары патомства у Бога, каб Бог выслухаў іх малітвы. Тебе просим. Молимся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб пачутае сёння Божае Слово дапамагло нам вырашыць нашы жыццёвыя праблемы. Тебе просим. Всемогутный вечный Боже, Ты неспынно падтрымліваеш нас сваёй ласкай, выслухай нашыя малітвы і учыні, каб мы адважна абаранялі праўды веры і атрымалі вечную ўзнагароду праз Хрыста Пана нашага. Нас не покидай, нас не покидай, Иисус, нас не покидай. Ты сказал, что без опеки не покинешь человека. Щиро просим ласки Божей, без якой мы жить не можем. Нас не покидай, нас не
Молитесь, браты и сестры, как мою вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Хай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам і всьому Костелу Святому. Боже наш Отче, празмот святой ахвяры, одари нас Твоей лаской, кап у нас сповнилася справа збавлення, яка здійсняється в найсвятейшем сакраменті праз Христа Пана нашого. Amen. Пан з вами, Z duchem Twoim угору серце, znosimy ich do Pana. подякуємо Пану Богу нашому. Godna to i sprawiedliwa. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Табе, святы Ойче, заўсёды і ўсюды складалі падзяку праз умілаванага Сына Твайго Езуса Христа. Ён Слова Тваё, праз якое Ты ўсё стварыў, Яго ўцелаўлённага ад Духа Святога і народжанага з Панны Марыі, Ты паслаў нам як збаўцу і адкупіцеля. Ён, спаўняючы Твою волю, набыў для Цябе народ святы, распасцёр на крыжы свае рукі, каб смерць перамагчы і аб'явіць з мёртвых паўстанне. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полная хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, свяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целамі і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иезу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыйсця ў хвале. Wspominaючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія пастулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апосталамі, са святымі Халам Арханёламі, усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табі, Боже, Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать:
Ojcze nasz, który jest u niebie, Святися ім'я Твое, прийди владарство Твое, будь воля Твоя, jak у небі, так і на землі. Хлеба нашого щоденного дай нам сьогодні, і отпусти нам провини наші, як і ми отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, ale zbaw nas od złego. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможь нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы до вселяка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и престя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, а дари Тебе супокоем и едностью, ки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Z duchem Twoim. Передайте ближнему знак супокою. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, a dary nas upokojem. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу. Благословений покликаний на вечеру Ягоною. Пані, я не вартий, каб ти войшов до мене, але скажи тільки слово, і будь оздоровлена душа моя. Крошечці хліба ти єсть, Пане, укритий великий наш Пан, і прозвяли держи для нас стекла, каб вибавить нас от зла. Ты, Пане, есть для нас надеей, Ты, Пане, любишь нас. Прошу Тебе, как так было, пустяшь праз шмат годов. Єзу тихий і покорний серцем, моє серце прошу, супокой, надели правдивой покорой, научи жить у правде пред Тобой. Єзу тихий і покорний серцем, моє серце прошу, супокой, надели правдивой покорой, научи жить у правде пред Тобой. Молимся. Пане наш Боже, Ты умацовал нас наисвятейшим телом и кровью Твоего Сына,
Просим Тебе, ка похвала, якую мы часто Тебе складаем, была для нас задатком вечного збавлення праз Христа Пана нашого. Амен. Дякую всім за дар супольної молитви. Тепер запрошуємо маму, які чекають народження дитяті, ближче до алтара на благословення. І так само припоминаємо, що завтра, четвер, закінчення октави Божого тіла, після Святої Мши, з раніцю і вечора, благословення кветок, зьолок і так само благословення дітей. Вечором у 17:40 Евхаристичні нешпари, а після Святої Мши у 18 годин Евхаристична процесія вокруг костела. Молимся разом о Божьем благословении для маці, каб яны з верою і надією чекали часу народження і у супрацовніцтві з Божою любов'ю ужо цяпер атулялі материнське опекой дитя, якое носять у своїм лонні. Пане Боже, Створитель чоловічого роду, Твой Сын, праз дзеянні моц Духа Святого, пожадав народитися з Панни Марії, каб откупить і збавить людей. Пане, благослови гэтых слугаў Твоих, і прийми їх молитви, які яны ў пакорі узносять до Тебе, просячи об здоров'ї для дитяті, якое повинно народитися. Допоможи, каб їх роди були щасливі. Учини, каб народжене дитя, отримавши ласку Христу, во всім заховало Твою святую волю і досягнуло вічного життя праз Христа Пана нашого. А тепер виступлення на святейшого сакраменту і на набоженство до серця Пана Єсуса. О найсвятейша гостия, веди нас до небесных брам, тревожить моцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один в Тройці Бог святий, Тобі хвала во всі віки, коли закончиться наш шлях земний, у володарство свое прими. Амен. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Христе, вислухай нас. Ойче з неба Божа, Сину і Откупитель світу Божа, змилуйся над нами. Духу Святий Божа, Святая Тройця, Одини Божа, змилуйся над нами. Серця Єсуса, Сина Отця спредвічного, змилуйся над нами. Серця Єсуса, во лоні Деви Маті Духом Святим створене, змилуйся над нами. Серця Єсуса, со Словом Божим істотно з'єднане, змилуйся над нами. Серця Єсуса, безмежной величи, змилуйся над нами. Серця Єсуса, святиня Бога, змилуйся над
нами. Серця Ісуса, домі Божий, брама неба, змилуйся над нами. Серця Ісуса, полымнеюче вогнища милости, змилуйся над нами. Серця Ісуса, справедливости, любові скарбниця, змилуйся над нами. Серця Ісуса, добрині, любові повнає, змилуйся над нами. Серця Ісуса, усіх цнотов глибиня бездонная, змилуйся над нами. Серця Ісуса, усілякої хвали найдостойнішає, змилуйся над нами. Серця Ісуса, володари з'єднання усіх серців, змилуйся над нами. Серця Ісуса, у яким усі скарби мудрості і умілості, змилуйся над нами. Серця Ісуса, у яким уся повнота божства, змилуйся над нами. Серця Ісуса, уподобання Отця Небесного, змилуйся над нами. Серця Ісуса, з повноти якого ми всі отримали, змилуйся над нами. Серця Ісуса, прага вічних вишиняв, змилуйся над нами. Серця Ісуса, терпливої і великої милосердності, змилуйся над нами. Серця Ісуса, щодре для всіх, хто до тебе звертається, змилуйся над нами. Серця Ісуса, криниця життя і святості, змилуйся над нами. Серця Ісуса, умилостивлення за грехи наші, змилуйся над нами. Серця Ісуса, наповнене зневагами, змилуйся над нами. Серця Ісуса, злочинствами нашими змучене, змилуйся над нами. Серця Ісуса, послухмяное ажно до смерти, змилуйся над нами. Серця Ісуса, дідай пробитое, змилуйся над нами. Серця Ісуса, криниця усілякого сутішення, змилуйся над нами. Серця Ісуса, життю воскрешення наше, змилуйся над нами. Серця Ісуса, супокой поєднання наше, змилуйся над нами. Серця Ісуса, живая хвяра за грехи наші, змилуйся над нами. Серця
Ісуса, надія тих, хто у Тобі помирає, змилуйся над нами, серця Ісуса, радость усіх святих, змилуйся над нами, баранку Божий, який несеш на собі грахи світу, даруй нам, Пане, баранку Божий, який береш на собі грахи світу, вислухай нас, Пане, баранку Божий, який береш на собі грахи світу, змилуйся над нами. Єсу тихий, покорний серцем, Учини серце наше до Твоего подобными. молимся, всемогутний вечный Боже, глянь на серце наимилейшего Сына Своего, на хвалу и ахвяру, якую Он складає Тобі за нас грешних. Змилуйся над тими, хто просить Твоєї милосердості, і даруй йому ім'я Сына Своего Єзуса Христа, і володарить на віки вечные. Амен. О Єзу, наймилейший откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножия Твоєго алтаря. Ми Твоя власність і Тобі належать хочемо. Сьогодні кожен з нас щиро дається на святейшему серцу Твоему, как еще больше з'єднатися з Тобою. Многие зусім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погорджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, уездной ласкавейший, и притули всіх до святого серця Своего. Володаром будь нам, о Єзу, не тільки верникам, які ніколи не відступилися від Тебе, але й синам марнотравним, які Тебе покинули. Да поможи, каб як найхутчэй вернуліся яны в бацькоўскі дом і не згінулі ад нястачы і голаду. Будь володаром для тих, хто помилковать і праз нязгоду одлучився від Тебе. Приведи їх до пристанку правду і единства віри, каб хутко настала одна у чарні один пастир. Одари костел Твой безпечною свободою, даючим народом супокой і згоду. Учини, каб на всій землі від краю до краю один узносився голос. Хвала Божому серцу, праз якое прийшло до нас збавлення. Яму хвала і пашана на веки. Амен. Гэтый величный сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе, Богу вечнаму у Тройцы прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от их походить, Давцу вечного святла. Амен. Молимся. Боже, Ты на святейшем сакраменте покинул нам успомин свою муки. Просим Тебя, да поможи нам так ушановать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсюди отчували у себе плен Твоего откупления, який живешь, володариш на веки вечные. Амен. Хай буде честь і хвала і прославлення Єзусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єзусу, честь і хвала, хай буде
буде честь и хвала и прославление. Иисусу честь и подяка вечно, хай буде вечно. Иисусу честь и хвала, хай буде честь и хвала и прославление. Иисусу честь и подяка вечно, хай буде вечно. Иисусу честь и хвала. Милость Божию в сердце моим распали, о Пане, Духом Своим. Мы, браты у Христе, єднає нас любов, пісня хвали Богу, хай гучить і знов. Ми, брати у Христе, єднає нас любов, пісня хвали Богу, хай гучить і знов. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony większy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.